Мяне завуць Капылова Паліна. Я вучуся ў 7 класе сярэдняй школы нумар 1 горада Дубровна Віцебскай вобласці. Вашай увазе я прапаную верш «Юдакі і лось, дзяўчата мінулай вайны». Якімі толькі мянушкамі не клікалі гэтых салдат. З нявытранымі вяснушкамі, у шынелях да пят, крочылі полем спаленым, шляхамі страшнай вайны, і плакалі на развалінах, і мерзлі ў акопах яны. У лужах сцюдзёных мыліся, прычэсваліся пад дажджом. Па косах сваіх журыліся пад гулкі гарматны гром. Паходамі, зброяй занятыя, справай ваеннай пары, былі яны проста дзяўчатамі, што там не гавары. Пужаліся свісту міны, чужых незачлівых вачэй, а гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю,